Вызваліць усіх палітвязняў. Ціханаўская паразмаўляла з Коўлам, а Калеснікава заклікала працягнуць гуманітарны трэк. Галасаванне на выбарах у каардынацыйную раду. Прапаганда паведаміла пра затрыманне. Кітайскія інвестыцыі і беларускі экспарт. План Лукашэнкі наконт супрацы з Кітаем. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Спецпасланнік амерыканскага прэзідэнта ў справах Беларусі Джон Коул паразмаўляў праз тэлефон з кіраўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету Святланай Ціханаўскай. Падрабязнасцяў вобмаль. Вядома, што Ціханаўская дзякавала за вызваленне палітвязняў, Коул за сталае падтрыманне высілкаў ЗША. Спрыяць вызваленню заклікае Злучаныя Штаты і Марыя Калеснікава. Чарговы раунд перамоваў, імаверна, адбудзецца найбліжэйшымі выходнымі. Зміцер Смак. Публікацыя Джона Коула ў сацыяльнай сетцы X пра тое, што ён размаўляў з Ціханаўскай і дзякуе ёй за падтрымку амерыканскіх намаганняў, стала чарговай падставай чакаць прыезду прадстаўніка Трампа ў Менску найбліжэйшымі выходнымі. Чуткі пра гэта пачалі з'яўляцца пасля таго, як стала вядома, што ў суботу 16 траўня ў беларускай сталіцы адбудзецца маштабны пратэстанцкі фестываль, куды прыедзе адзін з самых папулярных прапаведнікаў ЗША Фрэнклін Грэм. Таких возможностей может и не быть какое-то время, поэтому участвуйте. Пасля 20-го года пратэстантам у Беларусі было няпроста. Вернікам забаранялі збірацца, адбіралі памяшканне для малітваў. Напрыклад, у 23-м годзе зліквідавалі царкву «Новае жыццё» і нават зруйнавалі малельны дом у Менску. Я быў разам з гэтай царквой і спрабаваў ім нечым дапамагчы, і нават быў, калі адбываўся захоп гэтага памяшкання. Потым быў на судзе такія вось таўсцезныя кіпы дакументаў, там грамат, падзяк. Нічога не паўплывала. У 2025 годзе шмат супольнасцяў баптыстаў ды іншых плыняў не змаглі прайсці абавязковую перарэгістрацыю. Міліцыянты нават блыталі словы і называлі пратэстантамі пратэстоўцаў. А ў 2026 улады раптоўна дазволілі вернікам сабрацца на Чыжоўцы-арэне. Чакаюць каля 10 000 удзельнікаў. Можна назваць гэта цудам, але ў яго ёсць імя і прозвішча. Pastor Franklin Graham. Прапаведнік, дзеля якога дазволілі такі фэст, не толькі выступае на мітынгах Трампа. Гэта адзін з самых уплывовых дзеячаў пратэстантызму ў ЗША. Ягоны бацька, таксама прапаведнік Біллі Грэм, сябраваў амаль з усімі прэзідэнтамі штатаў. Сын пераняў палітычны ўплыў, але з больш жорсткай пазіцыі. Я лічу, што вайна апраўданая для барацьбы са злом. Другая сусветная, каб спыніць Гітлера, была правільнаю. Што да Ірану, то ён заявіў, што хоча сцерці Ізраіль і скінуць габрэяў у мора. Яны называюць Амерыку вялікім сатаной. Гэтыя людзі небяспечныя. Трамп зрабіў правільна. У экспертаў не выклікае сумневаў, што прыезд дзеяча такога кшталту мае палітычныя падставы і звязаны з перамоўным трэкам паміж Менскам і Вашынгтонам. Падаплёка гэта палітычная. І мы спадзяемся, вось я, напрыклад, што той фестываль, які адбудзецца, і тыя сустрэчы, якія адбудуцца на цягу гэтага фестывалю, дапамогуць вязням сумлення выйсці на волю. І я таксама прыкладаў нейкія намаганні, каб даслаць спісы хрысціян, якія зараз знаходзяцца за кратамі, Коулу, яго жонкі. У прома-відэа да свайго фестывалю вернікі кажуць, што стае іскры, каб святло пачало перамагаць цемру. Гэта будзе таксама, дарэчы, калі ўлады зноў раптам вырашаць адключыць асвятленне на вуліцах Менску. Зміцер Смак, Белсад. У Беларусі пачаліся першыя затрыманні людзей, якія нібыта ўдзельнічалі ў галасаванні на выбарах у каардынацыйную раду. Праўладныя тэлеграм-каналы апублікавалі відэа з затрыманымі мужчынамі. На камеру тыя распавядаюць, як адбывалася галасаванне. Прошел по ссылке, выберите, за кого голосуете, я взял латушку, нажал на латушку, и, проголосовать, потом сфоткайте, по-моему, паспорт.
Не выключана, што мужчыны маглі прагаласаваць праз фішынгавыя спасылкі, што выкарыстоўваліся для збору звестак пра ўдзельнікаў галасавання. Белсад папрасіў кіберпартызанаў вызначыць асобы затрыманых на падставе выявы. Адзін з іх жыхар Менску Аляксандр, які доўгі час працаваў слесарам, а апошнія гады ў сферы таксі. Звестак пра сувязь мужчыны з сілавымі структурамі няма. Са старонак у соцсетках відаць, што ён часта падарожнічаў па краінах ЕЗ і не хаваў сваёй грамадзянскай пазіцыі. А тым часам выбары ў каардынацыйную раду працягваюцца. Сёння выбарчая камісія і чальцы дзейнай рады падвялі прамежкавыя вынікі. Каманда тэхнічнай падтрымкі абвясціла пра пераход на іншы сайт для галасавання праз шматлікія DDoS-атакі на сервіс для галасавання. На гэты момант прагаласавала крыху больш за 870 асобаў. А ў каардынацыйнай радзе ідзе галасаванне за падаўжэнне тэрміну заканчэння выбараў. Боку яўкі, то яўку пакуль можна назваць вельмі нізкай. І гэта можа быць звязана з рознымі чыннікамі. Ацэнку гэтым чыннікам я пакуль даваць не гатова, таму што гэта ўсё ж такі, я так думаю, комплексныя прычыны, але тым не менш можам пакуль зафіксаваць нізкую яўку. Рэжым выкарыстоўвае велізарныя сродкі, такія як кібератакі, фактычна кібервайну, каб знішчыць выбары ў каардынацыйную раду. Гэта выглядае як сапраўды спроба асабіста Лукашэнкі ці палітычнай групы вакол яго знішчыць палітычную альтэрнатыву, протапарламент, які прызнаны на міжнародным узроўні. ЗША ціснуць на Літву наконт аднаўлення транзіту беларускіх калійных угнаенняў. Гэта, паводле літоўскіх медыяў, на закрытай сустрэчы з дэпутатамі фракцыі сацыял-дэмакратаў прызнаў міністр замежных справаў Кястуціс Будрыс. Паводле інфармацыі агенцтва БНС, гаворка ідзе пра спробы Вашынгтону знайсці механізмы для аднаўлення паставак беларускіх угнаенняў праз краіны Балтыі. Паводле Будрыса, ЗША і раней спрабавалі высветліць магчымасці перавозкі угнаенняў пры меркаваным набыцці іх амерыканскімі кампаніямі. Міністр падкрэсліў, што Літва не можа самастойна адмяняць санкцыі ЕЗ, якія былі працягнутыя да 2027 года. Нагадаем, пасля апошняга візіту ў Менск спецпасланнік прэзідэнта ЗША Джон Коул публічна выказаўся за дыялог паміж Менскам і Вільняй і за аднаўленне транзіту беларускіх калійных угнаенняў. Быць партнёрамі, а не супернікамі. У Пекіне адбылася сустрэча Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна. Гэта першы за 9 гадоў візіт прэзідэнта ЗША ў Кітай. Трампа сустракалі вайсковы аркестр, ганаровая варта і дзеці са сцягамі абедзвюх краінаў. Сярод дамоўленасцяў лідараў пагадненне, што Іран ні ў якім разе не можа мець ядравай зброі, а Хурмузская пратока мусіць заставацца адкрытай. Аліна Скрабунова. Перамовы кіраўнікоў ЗША і Кітаю пачаліся ў Доме народных сходаў у Пекіне. Сі Цзіньпінь прывітаў Трампа віншаваннем з 250-годдзям незалежнасці ЗША. І цягам размовы нагадаў, што супраца паміж Пекінам і Вашынгтонам важнейшая за канфрантацыю. Я заўсёды думаў, што нашыя краіны маюць больш агульных інтарэсаў, чымся рознагалоссяў. Поспех адной краіны – гэта магчымасць для іншай, а стабільныя двухбаковыя стасункі ідуць на карысць усяму свету. Дональд Трамп абодва свае прэзідэнцкія тэрміны распачынаў супрацьстаянне з Кітаем. Апошні раз Вашынгтон паспрабаваў увесці жорсткія тарыфы і абмежаванні на тавары з Кітаю, але пасля захадаў у адказ з боку Пекіну спыніў тарыфную вайну. На сустрэчу з Сі Цзіньпінам Трамп узяў топавых амерыканскіх бізнесоўцаў. Яны тут сёння, каб выказаць вам і Кітаю павагу, і яны з нецярпялівасцю чакаюць гандлю ды вядзення бізнесу. Гэта будзе цалкам узаемна з нашага боку. Белы дом паведаміў, у першы дзень перамоваў бакі дамовіліся пра тое, што Іран ніколі не будзе валодаць ядравай зброяй, а Хурмузская пратока павінна заставацца адкрытая для свабоднага руху энерганосьбітаў. Китай является главным донором систем противоракетной обороны и другого вооружения для Ирана.
По большому счету, благодаря России и Китаю, Иран до сих пор может держаться, может держать под контролем народ Ирана и сопротивляться операции США и Израиля. Таксама паміж лідарамі США і Китаю не могуць не паўстаць тэмы Тайваню і рэдказямельных выкапняў. На гэта ёсць яшчэ адзін дзень. Візіт Трампа ў Кітай працягнецца да пятніцы. Аліна Скрабунова, Белсат. Фактычныя ўлады Беларусі падсумавалі партнёрскія праграмы з КНР. Атрымалася больш чым 30. Лукашенко падпісаў дырэктыву аб практычным напаўненні ўсепагоднага і ўсебаковага стратэгічнага партнёрства Беларусі з Кітаем. Выконваць праграмы будуць у межах любімай для беларускіх чыноўнікаў рамкі, пяцігодкі. Пра сутнасць двухбаковай супрацы. Юлія Цяльпук. Лукашенко падпісаў дырэктыву аб практычным напаўненні усепагоднага усебаковага стратэгічнага партнёрства Беларусі з Кітаем. Каля 3 десяткаў палажэнняў дырэктывы прадугледжваюць рэалізацыю канкрэтных дзеянняў у сельскай гаспадарцы, энергетыцы, транспарце, лагістыцы, ахове здароўя, інфармацыйна-камунікацыйных тэхналогіях, дрэваапрацоўванні, нафтахімічнай і лёгкай прамысловасці, турызме, адукацыі, навуцы і культуры. Базовое пагадненне аб развіцці двухбаковых адносінаў краіны падпісалі 11 гадоў таму. Праектаў і сустрэчаў у апошнія 5 гадоў стала больш. На фоне геапалітычных зменаў на кантыненце, вайны ва ўкраіне, санкцыяў супраць Беларусі і Расіі. У межах разлічанага на 5 гадоў беларускага плану Лукашенко хоча росту экспарту ў КНР да 4 мільярдаў долараў і кітайскіх інвестыцыяў на паўмільярда. План невыканальны, а дырэктыва мае палітычныя і прапагандысцкія мэты, лічыць Евген Красулін. Это нагадывание про сябе и одночасово ритуал традыцыйны для беларускага рэжыму, ритуал перастаноўкі ложкаў у вядомым усім месцы. Уласна кажучы, ад гэтага нічога не зменіцца. Но нейкая імітацыя дзейнасці тут прысутнічае. На фоне перамоваў Трампа і Сі Цзіньпіна беларускі дыктатар сваёй дырэктывай убудаваўся ў кітайскую павестку. Дзяржтэлебачанне ў якасці прыкладу поспеху двухбаковых стасункаў паказала дасягненні праекту «Вялікі камень», дзе чысты прыбытак летась вырас амаль у 2,5 разы. Што праўда, сёлета Грэйдстоун пакінулі 18 рэзідэнтаў, у асноўным кітайскіх. Згодна з дакументам Лукашэнкі, да 30-го года ў Беларусі будзе больш кітайскіх праектаў і канкрэтных вытворчасцяў. Даследнік палітыкі ціхаакіянскіх дзяржаваў Антон Ганоцкі лічыць, што гэта няблага. Бачым жаданне беларускага дыктатара зменшыць прысутнасць і ўплыў расійскіх грошай. Для Лукашэнкі Сі Цзіньпін гэта ці не адзіны чалавек, які ў прынцыпе можа неяк стрымліваць расейцаў ад нейкіх там ужо крайніх дзеянняў. Кітай дае магчымасць атрымаць крэдыты, не выстаўляючы сур'ёзных патрабаванняў. Аднак не на карысць атакаванай Крамлём Украіны Менск і Пекін, згодна з дырэктывай, маюць паглыбляць супрацу ў вайсковай і вайскова-тэхнічнай галінах. Беларусь можа выкарыстоўвацца Кітаем як пляцоўка або такі масток для трансфером кітайскіх вайсковых тэхналогіяў у Расію. Таксама важныя магчымасці беларускага вайскова-прамысловага комплексу, які збірае там зброю і кампаненты. Гэта дадатковая страхоўка для кітайскіх кампаніяў, якія стараюцца пазбегчы амерыканскіх санкцыяў. Лаяльны да Пекіну Менск у назве дырэктывы падкрэсліў свой статус у вачах Кітаю. Усепагоднае партнёрства. Значыць, што яно захоўваецца пры любым надвор'і незалежна ад міжнароднай сітуацыі, санкцыяў, канфліктаў ці змены кан'юнктуры. Узровень All Weather Partnership у Кітаі лічыцца высокім на лесвіцы адносінаў. У пачатку стагоддзя Пекін ужыў фармулёўку ў дачыненнях са стратэгічна важным для яго Пакістанам. 2 гады таму з Эфіопіяй, летась з Камбоджаю і цяпер з Беларусю. У 23-м годзе такое партнёрства было наладжанае таксама з Венесуэлаю, што не гарантавала бяспекі набліжанаму да Сі Нікалясу Мадура. Юлія Цяльпук, Белсат. Толькі за апошнія сотні расійскія войскі запусцілі па ўкраіне амаль 60 ракетаў і больш за 1500 беспілотнікаў. У Кіеве паветраная трывога доўжылася амаль 8 гадзінаў. У выніку удару па ўкраінскай сталіцы як мінімум 7 асобаў загінулі, больш за 40 параненых, у тым ліку немаўля. Будинок просто підстрибнув. Я була в ванні, я знаходилася у ванні. А потім, уже, коли чоловік виглянув у вікно, ми побачили, що немає 5-го під'їзду. Дуже страшно, дуже страшно.
і жахливо, але я жива. Ратавальнікі працягваюць працаваць у Дарніцкім раёне, дзе адбалілася частка жылога дому. Разбураныя 18 кватэраў пад заваламі могуць заставацца людзі. На левым беразе Кіева зафіксаваныя перабоі з водазабеспячэннем. У Харкаве амаль 30 пацярпелых. Агулам ва ўкраіне пашкоджаныя каля 180 аб'ектаў. З іх больш як 50 гэта жылыя дамы. Уладзімір Зяленскі паабяцаў, што, цытата, «за ўсе гэтыя удары будзе справядлівы адказ». 2 месяцы ўтрымання пад вартай або заклад звыш 3 мільёнаў долараў. Найвышэйшы антыкарупцыйны суд Украіны выбраў меру стрымання экс-кіраўніку офісу прэзідэнта Андрэю Ермаку. Да моманту магчымага ўнясення названай сумы падазраваны будзе ў следчым ізалятары. Паводле версіі Нацыянальнага антыкарупцыйнага бюро і пракуратуры Украіны, былы чыноўнік можа быць датычны да схемы легалізацыі больш як 200 мільёнаў долараў праз праекты элітнага будаўніцтва ў Кіеўскай вобласці. У выпадку ўнясення закладу Ермака абавязалі не пакідаць Кіева, здаць пашпарты, насіць электронны бранзалет і не кантактаваць з фігурантамі справы. Падазрэнне палітыку афіцыйна выставілі 11 траўня. З пасады кіраўніка офісу прэзідэнта Уладзімір Зяленскі звольніў Ермака яшчэ летась у лістападзе. Ужо заўтра стартуе прыём заявак на мэтавы набор у медычныя універсітэты. Платныя месцы сёлета адмененыя, пад размеркаванне трапяць усе будучыя выпускнікі медычных ВНУ. Акрамя таго, чыноўнікі змянілі і правілы мэтавага набору. Чаго чакаць абітурыентам, распавядзе Ірына Дарафейчук. Дамовы для будучых медыкаў, што хочуць паступаць паводле мэтавага набору, будуць выдаваць па-новаму. Цяпер замаўляць падрыхтоўку будзе Міністэрства аховы здароўя, а не рэгіён ці канкрэтная арганізацыя. Іх жа задача іншая. Активно проводить профориентационную работу. И если к вам будут обращаться абитуриенты и граждане наши для того, чтобы заключить целевой договор, перенаправлять в управление здравоохранения или в медицинский университет. Никому не отказать и сопровождать данного абитуриента. Дамова пра мэтавую падрыхтоўку складаецца паміж Міністэрствам аховы здароўя, навучальнай установай і абітурыентам. А будучы доктар ажно да размеркавання не будзе ведаць, дзе яму давядзецца працаваць 5 гадоў. Менавіта такі тэрмін адпрацоўкі маюць мэтавікі. Прытым паводле чыноўнікаў запатрабаванасць мэтавай падрыхтоўкі толькі расце. Положительную динамику мы наблюдаем по итогам прошлых лет. Гэтак на некаторыя медычныя спецыяльнасці доля мэтавікаў сягала летась 80%. Сёлета лічбы крыху меншыя. На бюджэтнае навучанне плануюць прыняць больш за 3,5 тысячы студэнтаў. Большая частка з іх будзе навучацца паводле мэтавых накіраванняў. Пры гэтым запатрабаванасць медычных кадраў не змяншаецца. Платных месцаў для навучання на дактароў, якія не трэба адпрацоўваць, сёлета няма ўвогуле. Умовы ж адпрацоўкі, прымус і неўладкаванасць вытрымліваюць не ўсе. Тут ты приезжаешь на место, где тебе вешают ошейник, целевое направление, и относятся к себе так вот, как будто ты никуда не денешься, девочка. Гэтая тыктокерка змагла з'ехаць з Беларусі, калі ўжо адпрацавала паводле размеркавання 1,5 года з абавязковых 5. У выніку ёй давялося заплаціць універсітэту 36 тысяч рублёў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Не чапайце колечку. Гэткія каментары пачалі з'яўляцца пад відэа нашай нівы ў тыктоку пра змены ў выглядзе малодшага сына Александра Лукашэнкі. Выданне мяркуе, што каментары маглі нагнаць ботаў, якія атрымалі заданне хваліць прыгажосць Мікалая Лукашэнкі. На паказаных свежых фотаздымках з параду ў Маскве, куды Мікалай ездзіў разам з бацькам, яго відаць характэрная для ўсёй ягонай сям'і залысіны. Чаму прапаганда вырашыла заступіцца за Лукашэнку-малодшага, мы запыталі ў блогера Артёма Шапарова. Лукашенко очень самолюбивый человек, у него огромное количество комплексов, и это видно из его выступлений. И Коля Николай – это его проект, это то, что он строил. Смотрите, что я смог вырастить, вот это мой ребенок. А когда рассказывают о том, что, в общем-то, вообще он не супер, то это начинает задевать самолюбие диктатора. И, естественно, включают ресурсы, которые есть.
На чэмпіянаце Еўропы па тэквандо ў нямецкім Мюнхене у скарбонцы зборнай Беларусі ўжо 4 медалі. З іх 3 залатыя. Чарговы тытул беларускай камандзе прынесла Юлія Вітко, якая перамагла ў вагавой катэгорыі да 57 кілаграмаў. У фінале беларуска была мацнейшая за дзейную чэмпіёнку Еўропы Ніку Карабатыч з Харватыі. Вітко упершыню ў кар'еры зрабілася чэмпіёнкаю кантыненту. Раней на найвышэйшую прыступку п'едэсталу уздымаліся Георгій Гурцеў у катэгорыі да 58 кілаграмаў і Раман Туравінаў у вазе да 80. Яшчэ адзін беларус, Артём Плоніс, стаўся бронзавым прызёрам. Цяпер беларуская каманда лідаруе ў агульным медальным заліку чэмпіянату Еўропы. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі знойдзеце на старонцы belsat.eu, а інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Віталём Бабіным. Вітаю спадарства. У Мінск едзе хрысціянскі прапаведнік Фрэнклін Грэем, сябра Джона Коула і Дональда Трампа. Чаго чакаць ад гэтай сустрэчы, абмяркуем тэму з палітолагам Тацянай Кулакевіч, а таксама, ці сапраўды сілавікі маглі затрымаць беларусаў, якія прагаласавалі на выбарах у Координацыйную раду. Запрашаем наш эфір. Студыя Белсат, праз імгненне заставайцеся з намі. Белсат, Анастасія Русецкая, Віталь Бабін. І пачынаем традыцыйна запытанне. Сёння мы пытаемся у вас, ці галасуеце вы на выбарах у Координацыйную раду. Варыянты: так, ужо прагаласаваў, не, але планую галасаваць, не збіраюся галасаваць, і таксама чацвёрты варыянт: мяне не цікавіць палітыка, калі ласка, галасуйце. Ну, я ўжо паглядзеў, дарэчы, першыя вынікі гэтага галасавання. Амаль палова з тых, хто прыняў удзел у гэтым галасаванні, не плануе галасаваць на выбарах у Координацыйную раду. Паглядзім, ці зменіцца цягам эфіра, а пакуль што да першай нашай тэмы. На гэтых выходных у Менску пройдзе хрысціянскі фестываль надзеі. У падзеі бяруць удзел амаль усе пратэстанцкія цэрквы Беларусі і чакаюць асаблівага госця са Злучаных Штатаў, а менавіта Фрэнкліна Грэема, прапаведніка і саюзніка Дональда Трампа. Падзея нечуваная, калі глядзець на хранічную рэпрэсіўную палітыку рэжыму ў дачыненні пратэстанцкіх цэркваў. Ад арыштаў пастараў да закрыцця цэркваў і нават зносу іх будынкаў. Двухдзённы фестываль абяцае быць маштабным. Пад яго скарыстаюць цэлую чыжоўка-арэну на 10 тысяч гледачоў. Адзін з абяцаных яскравых момантаў – выступ хору з 1300 беларусаў, якія прадстаўляюць розныя пратэстанцкія плыні. Другі – пасланне пра любоў і мір ад Фрэнкліна Грэема. Грэем – знакаміты амерыканскі евангеліст і кіраўнік дзвюх уплывовых рэлігійна-дабрачынных арганізацыяў. Ён публічна падтрымліваў Дональда Трампа на выбарах і нават прамаўляў малітву на ягонай інаўгурацыі. Таксама Фрэнклін Грэем сябруе з сям'ёй спецпасланніка США ў справе Беларусі Джона Коула. Не выключана, што і сам Коул з'явіцца на фестывалі надзеі. У канцы красавіка ён паведамляў, што наведае Беларусь цягам найбліжэйшых тыдняў. А надоечы ў тэлеграм-канале Святланы Ціханаўскай з'явіўся допіс пра тэлефонную размову з Джонам Коулам. Ён таксама паведаміў пра гэтую размову ў садсетцы X. Коул падзякаваў Ціханаўскай за, цытата, «пастаянную падтрымку намаганняў ЗША ў Беларусі». З намі ў студыі Тацяна Кулакевіч, палітолог, універсітэт Паўднёвай Флорыды, Злучаныя Штаты Амерыкі. Вітаем, спадарня Тацяна. Добрый вечар. Добрый вечар. Дзякуй, што зайшлі да нас у студыю. Дзякуй, што запрасілі, і пакуль я тут у Варшаве асабіста, вельмі рада тут быць. Раней Джон Коул казаў, што ні з кім не раецца перад тым, як праводзяць гэтая сустрэча з Александром Лукашэнкам. Прынамсі, ён адказваў Валеру Цапкалу, што калі той сказаў, што я яго там інспектаваў
прапанаваў у плане вызвалення палітвязняў, то Джон Кол ему адказаў: ніхто ні з кім мне тут не трэба размаўляць, я сам ведаю і слухаюся толькі Дональда Трампа. А тут ён публічна сам сказаў пра тое, што паразмаўляў са Святланай Ціханаўскай. Што, на ваш погляд, змянілася? Я думаю, што нічога не змянілася. Гэта нармальная сітуацыя ў палітычнай сферы, і з навуковага погляду ёсць такі тэрмін, як двухбаковая трэк, які любая дзяржава можа падтрымліваць. З аднаго боку дамаўляцца з аўтарытарным рэжымам, з другога боку падтрымліваць каштоўнасці. Амерыка, яна дэмакратычная краіна, таму не падтрымліваць правы чалавека гэта будзе незразумела. І падзякаваць, я ведаю, што Джон Кол падзякаваў Святлане Ціханаўскай за тое, што яна змагаецца за вызваленне палітычных вязняў. І тут я не бачыла нічога такого, нешта такого сюрпрыза ў гэтым. Пры гэтым літаральна, вось некалькі дзён таму Дональд Трамп дзякаваў Александру Лукашэнку за вызваленне Анджэя Пачобута. Атрымоўваецца, што дзякуюць усім, і нашым, і вашым. Тым не менш, ось калі мы разгледзім наступны прыезд Джона Коула ў Беларусь, на ваш погляд, на якім этапе зараз знаходзіцца угода паміж Лукашэнкам і Дональдам Трампам? Пагадненні яны не пачаліся і яны не скончваюцца. Яны знаходзяцца ў такой працяглым статусе. Гэта будзе чарговая сустрэча Коула з Лукашэнкам. І што тут больш цікавае, вось гэта тое, што зараз абмяркоўваецца, што прыедзе пастыр, і цікавасць у тым, што чаго едзе пастыр, таму што Кол уже прыязджаў, Кол зноў едзе. Мы ведаем, што выпускаюць палітычных зняволеных часткамі, таму што ўсіх палітычных зняволеных выпускаць невыгадна Лукашэнку, таму што трэба заўсёды мець фонд абменны. А вось цікавае то, што новы пастор прыедзе. Я магу это растлумачыць тым, што не трэба не забываць, што Дональд Трамп рэлігійны чалавек, і больш спецыфічна не католік, ён сам пратэстант, і кожны год удзельнічае ў такой канферэнцыі кансерватыўнай дзейнасці, кансерватыўнай палітычнай дзейнасці. І ён удзельнічае з гэтай канферэнцыі з 2011 года, калі я не памыляюся, толькі 2 разы прапусціў, у 2016 і ў гэтым годзе. У гэтым годзе прапусціў, бо вайна з Іранам, такое тлумачэнне. Але сэнс у тым, што кожны год гэта канферэнцыя збірае тысячы пратэстанцкіх ці хрысціянскіх актывістаў, у якіх ёсць свая паства ў Амерыцы, з усёй Амерыкі. І ў гэтым годзе Фрэнклін Грэм адкрыта там расказваў, што ён падтрымлівае Дональда Трампа, што ён выказвае сваю падтрымку для Дональда Трампа на вось гэтыя міжтэрміновыя выбары, якія будуць у лістападзе. І вось гэта з'яўляецца, вось эти вернікі, гэта паства, з'яўляюцца выбаршчыкамі для Дональда Трампа. І таму вось гэтае мерапрыемства можна будзе прадаць у Злучаных Штатах як дасягненне не толькі абмен палітычнымі вязнямі, які ўжо быў, гэта будзе чарговы, але таксама паказаць, што гэта рэлігійная дыпламатыя і плюс палітычная зняволеная, і гэта будзе такая перамога Дональда Трампа, паказаць, што выбаршчыкам, што ён мае вынікі і можна за яго прагаласаваць на вось гэтых міжтэрміновых выбарах. Акрамя перамогі, пра которую вы кажаце, ці можа стацца вынікам таксама паляпшэння сітуацыі з пратэстантамі, спынення таго ціску, які яны зазнаюць в Беларусі? Гэта вельмі добрае пытанне. Мне падабаецца сэнс у тым, што гэта мы паглядзелі, што атрымае Трамп, а зараз мы можам паглядзець, што атрымае Лукашенко. І Лукашенко можа паказаць, што нібыта ў Беларусі існуюць рэлігійныя свабоды, якія яны не існуюць, вы самі зараз гэта зазначылі. Больш тут можна будзе забачыць, што ёсць добрыя вернікі і ёсць недобрыя вернікі. Тыя, хто не крытыкуе рэпрэсіі ў Беларусі, тым дазволена свае справы рэлігійныя рабіць свабодна ў Беларусі, а тыя, хто крытыкуюць рэжым, выступаюць за вайну, падтрымліваюць Украіну, зараз іх рэпрэсуюць. Гэта не значыць абсалютна змену рэжыма. Вось гэтыя сустрэчы Коула, пастара Грэма, жонка Кола, гэта толькі
такі, як сказаць, гуманітарны трэк, але не азначае змену рэжыма, няма ніякіх паказнікаў, што будзе змяняцца рэжым. У нас яшчэ ёсць меркаванне хрысціянскага прапаведніка з Беларусі Сергея Мільяніца, які расказаў у каментары Белсату, на які эфект ён спадзяецца пасля фестывалю з удзелам Фрэнкліна Грэма. Давайте паслухаем і вернемся до нашай размовы. Ну, на мой погляд, гэта такі палітычны ход, які дазволіць уладам знайсці нейкія новыя шляхі для усталення ўзаемаадносін з Амерыкай і з Трампам. Вось, калі б не гэта, наўрад ці гэты бы фестываль адбыўся, але у любым выпадку гэта цуд, які зараз адбываецца на нашых вачах, калі у адной з самых вялікіх пляцовак Беларусі мы маем дазвол, каб правесці вось такі хрысціянскі фестываль, які мы спадзяемся, вось я, напрыклад, што той фестываль, які адбудзецца, і тыя сустрэчы, якія адбудуцца на цягу гэтага фестывалю, дапамогуць вязням сумлення выйсці на волю. І я таксама прыкладаў нейкія намаганні, каб даслаць спісы хрысціян, якія зараз знаходзяцца за кратамі, Колу, яго жонкі. Спадарня Тацяна, вось калі звярнуцца да сітуацыі з беларусамі і з беларускімі вернікамі, якія беглі ад рэпрэсій ў Злучаныя Штаты Амерыкі, ці гэта не будзе таксама дадатковым фактарам пра тое, што, ну вось глядзіце, прыязджае амерыканскі прапаведнік, адбываецца вялізная імпрэза з вялікай колькасцю вернікаў, ажно ў чужоўцы арэне, не дзесьці там на задворках Менску, і што гэтыя рэлігійныя свабоды выконваюцца, няма ніякіх рэпрэсіяў, і гэтых беларусаў, якія уцякалі з Беларусі ў Злучаныя Штаты, Дональд Трамп, ягоная адміністрацыя можа цяпер назад выслаць у Беларусь. Зараз я разумею ваше пытанне, тое, што затрымліваюць зараз імігрантаў у Злучаных Штатах, АЙС, але яшчэ няма ніводнага выпадку, што іх вярнулі ў Беларусь, іх толькі затрымліваюць, і беларуская дыяспара працуе вельмі моцна, каб гэтага не здарылася. Ходзяць да кангрэсменаў, расказваюць, што ў Беларусь нельга вяртацца, таму што там рэпрэсіі. Ёсць жа розныя людзі. Ёсць людзі, якія сочаць за палітычнай сітуацыі, якія не сочаць. Тыя, што сочаць, яны ведаюць, што адбываецца, і ведаюць, што гэта паказвае, што гэта все прагматычна, як мы абмяркоўвалі толькі што. Іншыя, для іншых яны будуць галасаваць за Дональда Трампа, таму што гэта яго выбаршчыкі. Скажыце, вось на гэтым прыездзе Грэма ведаем, што даўно пастар мусіў прыехаць у Беларусь, увесь час нейкія былі складанасці з гэтым. Гэта асабіста Кол настаяў з Дональдам Трампам, каб гэты прыезд адбыўся? Няма інфармацыі, хто дамаўляўся з пастарам зараз. Я праверяла, глядзела, хто там мог арганізаваць. Гэта інфармацыя не існуе, ці это быў Дональд Трамп, ці гэта быў Кол. Вядома тое, што жонка Кола вельмі цесна супрацоўнічае з Фрэнклінам Грэмам. Фрэнклін Грэм, каб усе ведалі, ён вельмі вядомы і ўплывовы такі пастар, і ў яго ёсць свая асабістая арганізацыя, якая называецца, я думала, як это перакласці, торба самарытяніна, Самарына. Кажу торма, а не гаманец, тому что літаральна это гаманец, тому что яго арганізацыя займаецца гуманітарнай дзейнасцю. І жонка Кола, яна вельмі цесна супрацоўнічае з арганізацыяй Грэма. І яны маюць добрыя сувязі. Нават адна з этих раздзелаў гэтай арганізацыі, якой Фрэнкліна Грэма, названа у гонар жонкі Кола. Таму тут такое супадзенне знаёмстваў і супадзенне мерапрыемстваў, не мерапрыемства, вось як абмена вызвалення палітычных зняволеных, і мерапрыемства па пратэстанцкай, вось это вялікае пратэстанцкае мерапрыемства ў Беларусі, і яно проста так вот стратэгічна дае вынікі пазітыўныя, стратэгічна выгадныя, давайте так скажем, Лукашэнку і Трампу таксама.
Светлана Тетяна, вы кажаце пра тое, што Лукашэнку важна мець абменны фонд. Ці гэта не значыць, што, на вашу думку, гэты гуманітарны трэк не мае канца? То бок ён ніколі не прыйдзе да таго, што запавядаюць амерыканцы вызваленне ўсіх палітвязняў. І таксама тут паўстае пытанне, ці не можа скласці такая сітуацыя, калі цікавасць амерыканцаў да Беларусі знікне праз тое, што гэты трэк ідзе не па тым простым шляху, якім падавалася, як, напрыклад, з Украінай. Калі не адбылося ў некалькі дзён перамогі, то цікавасць была страчана. Як на вашу думку? На мою думку, тут такая ситуация. Политичные вязни вызволяются тому, что есть репрессии супраць политичных вязней. Америка мае дачыненне зараз з Лукашэнкай тому, что санкции не спрацавалі. Яны хочуць дасягнуць конкретных вынікаў. Гэта вельмі прагматычна. Але не трэба забываць, што санкцыі бываюць розныя, і яны ёсць розныя. Яны ёсць за ўдзел у паўнамаштабным уварванні ва Ўкраіну. Яны ёсць супраць рэпрэсій. І гэтыя санкцыі яны не маюць дачынення да вось гэтага абмена з палітычнымі вязнямі. Не можа быць усе на ўсе, гэта разумеюць шмат хто, таму што самыя жорсткія санкцыі супраць Лукашэнкі яны накладзены Еўропай, еўрапейскія дзяржавы, еўрапейскім звязам. І ён гэта канкрэтна ведае, і ён ведае, што адзін канкрэтны момант яму прыйдзецца дамаўляцца нешта аб нечым з Еўропай, з канкрэтнымі з еўрапейскім звязам ці канкрэтнымі еўрапейскімі краінамі. І ён будзе заўсёды трымаць гэты абменны фонд, і гэта не новае. Гэта ж было на працягу ўсёй яго кадэнцыі, это не толькі пасля, толькі зараз, пры Трампе. Яно было заўсёды. Мы можам паглядзець на тых, каго ўжо выпусцілі. Яны не адзін раз сидзелі. Вось калі казаць акурат пра еўрапейскія краіны, то сёння акурат стала вядома, што міністр замежных спраў Літвы Кястусіс Будрыс заявіў пра тое, што амерыканцы ціснуць на афіцыйную Вільню, каб Вільня дазволіла транзіт беларускага калію праз свае парты. На ваш погляд, ці ўрэшце рэшт Вільня Менску саступіць вось пад ціскам амерыканцаў, бо бачна, што не вельмі ім хочацца гэтага рабіць. Вот, і гэта вельмі цікава, таму што вось вы канкрэтна апісалі сітуацыю, таму што літоўцы на гэта глядзяць як ціск. Трамп і амерыканская адміністрацыя на это глядзяць як прагматычны крок, такі падобны на тое, што яны знімаюць санкцыі з Лукашэнку, Лукашэнке гэта падабаецца, і мы маем вынікі. Але гэта два розных інтарэсы ў Еўропы і ў Злучаных Штатах. Злучаныя Штаты хочуць дасягнуць, глядзяць на Беларусь праз прызму Украіны, Расіі, Кітая, як і зараз на саміце мы бачым Кітай, Трамп, таксама там вельмі прагматычны размовы ўсюды, яны хочуць дасягнуць канкрэтных вынікаў. Еўропа мае іншы інтарэс. Яны мяжуюць, літоўцы мяжуюць, палякі мяжуюць, і у іх гэта пытанне бяспекі. Што тут цікава? Тут цікава тое, што будзем глядзець, што амерыканская адміністрацыя будзе прапаноўваць літоўцам. Калі яны прапануюць літоўцам нешта такое, што будзе настолькі выгадна літоўцам, чым вось бяспека, можа яны нешта будуць саступаць. Але ім на гэты момант гэта не выгадна, таму што у іх іншы інтарэс. А на вашу думку, якія гэта могуць быць прапановы? Некія будуць пытанні бяспекі, таму што балтыйскія краіны, яны маленькія, і ім трэба неяк забяспечыць, мець бяспеку, як частка НАТО. І ім трэба, можа, нейкае ўзбраенне, можа, нейкія там фінансавыя, нешта фінансавае, што там літоўцам можа спатрэбіцца, што будзе большым выгадна. Таму што яны могуць зняць санкцыі як канкрэтна самі па сабе, таму што вось мы знаем, што Еўрапейскі Саюз – это разрознены, конечно, саюз, які кожная краіна можа прымаць свае рашэнні, і Еўрапейскі Саюз і сам можа разам, але вельмі часта гэта не адбываецца. Таму гэта можа быць адзін на адзін, і будзем глядзець, таму што гэта зноў жа прагматычна, стратэгічна. На сённяшні дзень мы бачым, як вы сказалі канкрэтна, гэта ціск. Сёння это ціск, заўтра могуць яны пра нешта дамовіцца, але я больш скептычна да гэта адношуся, таму што пакуль паўнамаштабная вайна в Украіне не скончыцца, мы бачым, што Польшча больш за ўсіх плаціць за НАТО зараз у адсоткавым эквіваленце, і літоўцы вельмі зацікаўлены
зацікаўлены ў тым, таму што заблізка. Конфликт заблизко, война заблизко для іх, каб ім саступаць агрэсару, а Лукашенко суагрэсар. Спадарня Тацяна, вы узгадалі акурат візіт Дональда Трампа ў Кітай гэтымі днямі. Ці маглі Сі Цзіньпін і Дональд Трамп абмяркоўваць у кантэксце вайны адпаведна ва ўкраіне сітуацыю з Лукашэнкам і з будучыняй Беларусі? Вельмі цікавы гэты саміт, але там такая сітуацыя, там больш пра стабілізацыю адносіць паміж Кітаем і Злучанымі Штатамі Амерыкі, чым пра нейкія дасягненні. Больш цікава Трампу зараз разабрацца з Іранам. Канешне, яны абмяркоўваюць Іран, Украіну і Тайвань, але самае галоўнае зацікаўленасці ў Іране зараз, у гандлі для Злучаных Штатаў, а ў Кітая пра Тайвань. І гэта ў іх не супадае, яны вельмі, як сказаць, показывают вельмі прыемнае такое абменьванне меркаваннямі. Пра супрацу замест суперніцтва. Адзін аднаму робяць кампліменты. Вельмі прыемна глядзець, але калі ўжо паглядзець унутры, то там вельмі прагматычныя размовы, і ні адзін з іх не хоча саступаць. У аднаго ёсць чырвонай лініі па Тайваню, у другі кажа, не, мы пра Тайвань не можам саступаць, нема там такое. І гэта не трэба забываць, што яны ворагі, якія проста хочуць, каб іх адносіны не пагоршыліся. І гэта, калі гэта адбудзецца, это ўжо будзе дасягненне гэтага саміту. Спадарня Тацяна, дзякуй вялікі за гэтую размову і за ваш візіт у студыю. Нагадаю, што Тацяна Кулакевіч, палітолог, універсітэт Паўднёвай Флорыды, была ў нашай студыі. А што ж будзе далей са стасункамі паміж, напрыклад, афіцыйным Менскам і Варшавою, з увагі на тое, што Лукашенка нарэшце выканаў адно з галоўных патрабаванняў Польшчы і выпусціў Анджэя Пачобота. Польскі погляд на гэтую тэму тлумачыць Руслан Шошын, журналіст польскай газеты «Жэчпасполіта». І, канешне, я не спадзяюся нейкіх радыкальных тут зрухаў у боку нармалізацыі палітычнай, абмену нейкіх там візітаў узаемных палітычных. Гэта вельмі складана у сённяшні час уявіць. Не выключаю, канешне, што гандлёвыя зносіны могуць быць неяк там нармалізавацца, скажем так, у нейкіх кірунках. Гэта цалкам магчыма. Калі, канешне, не будзе нейкай эскалацыі і на фронце украінска-расійскай вайны, калі, канешне, Лукашенко не прыдумае нейкай іншай тэмы у польска-беларускіх зносінах і не пачне, напрыклад, затрымліваць нейкіх іншых людзей. І, канешне, все тут залежыць ад боку Менску. Пытанне, ці там гатовыя да рэальнай такой нармальнасці, бо я не кажу ўжо пра нейкія рэвалюцыйныя зрухы ў двухбаковых стасунках, бо гэта складана. Для Польшы Беларусь і беларускі рынок гэта слёзы, кажучы шчыра, і ніхто пра гэта нават тут не разважае ў катэгорыях, што гэта выгадна эканамічна, што з гэтага будуць нейкія плюсы, дывідэнды. Не, гэта рынок, які можна параўнаць з рынкам, не ведаю, нейкай сярэднеазіятыцкай краіны для Польшчы. Я кажу пра польскую тавараабарот. Таму з пункту гледжання гандлёвага тут, канешне, залежыць усё, больш залежыць Лукашэнку, больш залежыць Менску. І Менску, прынамсі, лагічна, на здаровы розум, павінна залежыць Беларусі на нармалізацыі гэтых стасункаў. Ім павінна залежыць. Яны павінны падпавядаць нейкія аргументы, зацікавіць палякаў, зацікавіць Варшаву у тым, каб Варшава зрабіла нейкія рухі ім насупраць. Наступная тэма ў нашым эфіры. Выбары ў каардынацыйную раду трываюць, але яўка нізкая, канстатуюць у КР. На сёння прагаласавалі каля 800 асобаў. Тым часам з Беларусі платформу для галасавання атакуюць хакеры. Таму арганізатары выбараў стварылі новы сайт. А тэлеграм-каналы, звязаныя з сілавікамі, выстаўляюць відэа затрыманых за нібыта удзел у выбарах. Цяпер паводле выбарчай камісіі платформа «Тры сланы» працуе стабільна, нягледзячы на масаваныя кібератакі. Паводле Паўла Лібера зафіксавалі каля 18 мільярдаў запытаў на пачатку галасавання, потым дзесяткі мільёнаў.
Невялікі адсотак выбарцаў не здолеў прагаласаваць праз тэхнічныя збоі. Галасаванне мае трываць да 17 траўня. Магчыма, яго працягнуць. На фоне нізкай яўкі высокую актыўнасць праяўляюць не толькі хакеры, але і сілавікі. На адным з тэлеграм-каналаў паказалі кароткія відэа з людзьмі, нібыта затрыманымі за карыстанне выбарчай платформай. Заўважна, што абодва мужчыны на відэа робяць аднолькавыя жэсты рукамі. Незалежнага пацверджання інфармацыі пра затрыманні пакуль няма. Ужо зараз з намі на відэасувязі сябра выбарчай камісіі, былы дэлегат каардынацыйнай рады Пятро Маркелаў. Добрый вечар, Пятро, дзякуй, што далучыліся да эфіру. Добрый вечар. Добрый вечар. Вось гэтыя пакаянныя відэа за нібыта удзел у галасаванні, якое паказалі сілавікі ў тэлеграм-каналах. Якое ваше меркаванне? Не ведаю. Не ведаю. Мы ведаем, што часта сілавікі просяць, цяжка сказаць, бывае сілавікі просяць людзей зрабіць тое, што ім проста выгодна. Тому тут просто нема фактуры. Вот акурат вы кажаце пра тое, што выгодна. Ці, на вашу думку, якая выгада ў тым, каб звязваць палітычныя падзеі з гэтымі затрыманнямі? То есть яны кажуць, што это людзі, якія сцвярджаюць, што это людзі, якія галасавалі в каардынацыйную раду. То бок гэтая тэма для іх важная, так? Так, бо гэта робіцца, каб застрашыць тых людзей, якія ў Беларусі, каб яны не галасавалі на гэтых выбарах, каб яны баяліся. Вось. І менавіта таму все захады па бяспецы падчас гэтых выбараў яны вельмі крытычныя для таго, каб не толькі людзі, якія знаходзяцца па-за межамі Беларусі, не баяліся галасаваць, хаця мы ведаем, што такія людзі таксама могуць баяцца галасаваць праз тое, што там іх родныя знаходзяцца ў Беларусі. А, канешне, для людзей з Беларусі бяспека яна павінна быць гарантавана. Яны павінны быць упэўнены у тым, што галасаваць бяспечна, што гэта ўсё прайшло аўдыт, што гэта ўсё праверана. І толькі тады мы можам разлічваць на нейкую высокую яўку людзей з Беларусі. Калі гэтага няма, то мы бачым, што і на сённяшні момант там менш за 1000 чалавек прагаласавала. І гэта у тым ліку, я лічу, вынік таго, што не было праведзена дастатковай публічнай працы з боку каардынацыйнай рады, каб даказаць, давесці да грамадства, да публікі тое, што гэтыя выбары бяспечныя. І, в прынцыпе, калі ўжо абмяркоўваць саму бяспеку, то я далучаўся да гэтай якраз камісіі з той мэтай, каб прасачыць сапраўды і ўрэшце сказаць. Уласна, так, вы апублікавалі нават 7 пунктаў, чаму небяспечна галасаваць у сябе на старонцы, на Фейсбуку. Распавядзіце, можа быць, так даступна да нашых гледачоў, што вам удалося высветліць? Так, адразу скажу, што я заўсёды падтрымліваў КР як ідэю, як орган, так. І таксама я не пісаў там, што гэта небяспечна, так, гэта бяспека, яна будзе залежаць ад давера да каманды Паўла Лібера, можна сказаць, так. Але, канешне, калі мы кажам пра нейкую zero trust, то бок сістэму, дзе ніхто не можа мець нават тэарэтычнага доступа да дадзеных, да інфармацыі выбарцаў, то тое, як адбывалася разгортванне сістэмы для галасавання ў гэты раз, яно не адпавядае гэтаму стандарту, на жаль. В прынцыпе, я пісаў, там даволі тэхнічныя рэчы, але гэта вельмі сур'ёзна, так? І тая платформа, якая працуе зараз, яна проста не адпавядае таму тэхнічнаму заданню, якое было зацверджана выбарчай камісіяй, якое было апублікаванае на сайце каардынацыйнай рады. Вось. І я не ведаю, чаму так адбываецца, таму што спяшаюцца, некуды спяшаюцца кіраўніцтва каардынацыйнай рады, каб правесці гэтыя выбары ў тэрміны, і гэта ўжо нейкія ацэнкі, так? Але то, што я напісаў, так, калі адбываецца вялікае адрозненне ў тым, як адбывалася разгортванне зараз у параўнанні з планам, гэта тое, што ў пляне, у тэхнічным заданні, гэта павінна было быць аўтаматычнае разгортванне праз GitHub Actions на сервері, да якога няма SSH доступу. Каманда Паўла Лібера выбрала трошку іншае рашэнне, і за 3 дні да пачатку галасавання я атрымаў доступ да кода, мне сказалі, што вось мы па-іншаму пайшлі, мы арендавалі гэты фізічны сервер. Гэта тлумачылася тым, што гэта танней, так? В прынцыпе, гэта, напэўна, праўда, то бок гэта танней будзе
арендаваць свой сервер замест того, каб плаціць за воблачнае рашэнне, але все роўна ну, Павел Лібер можа пацярпець пэўныя выдаткі, звязаныя з DDoS-атакамі, якія вядуцца на сайт сістэмы для галасавання. І таксама на сайт платформ «Тры сланы», якая не з'яўляецца часткай сістэмы для галасавання. Спадар Пётр, вы кажаце пра нізкі альбо нізкі сярэдні ўзровень бяспекі для людзей. Калі ласка, патлумачце, у чым канкрэтна гэтая небяспека? Ну, калі мы кажам пра сур'ёзны, пра высокі ўзровень і пра сур'ёзныя выбары, то все гэтыя прыкладанні, якія выкарыстоўваюцца для выбарчага працэсу, яны павінны праходзіць хоць нейкі аўдыт. Так? Ці гэта будзе нейкі, калі гэта закрыты код, то гэта будзе нейкі знешні аўдыт нейкай внешняй кампаніі, ці мы ведаем, як часта адбываецца, што публікацыя коду, яна дазваляе якраз людзям загадзя, якія зацікаўлены ў тым, каб гэтае прыкладанне працавала празрыста, бяспечна, загадзя паглядзець на код гэтага прыкладання, на то, як гэтае прыкладанне, аплікацыя будзе разгортвацца, але гэты код ён не з'яўляецца на дадзены момант публічным, то бок па тлумачэннях бяспекі. Ну, то бок, тут нават я не кажу пра свой асабісты давер да каманды Павла Лібера, так? Бо гэта нічого не значыць. Нават калі я давяраю камандзе Павла Лібера, гэта не значыць, што камандзе Павла Лібера давяраюць нейкія людзі ў Беларусі. Так? Я ведаю, што ёсць людзі, якія не давяраюць. Так? І каб гэтыя людзі прагаласавалі, ну, так не працуе, што все будуць зараз агітаваць, давяраць Павлу Ліберу. Так? Трэба зрабіць такую сістэму, якая будзе працаваць, калі няма даверу да нікога, дзе нават тэарэтычна дадзеныя ніхто не зможа атрымаць. Спадар Пётр, вы таксама пішаце пра тое, што паступалі прапановы, каб дазволіць офлайн галасаванне, не толькі онлайн, але гэтыя прапановы былі адхіленыя. Вы пішаце ў сваім пасце. Адхіленыя каардынацыйнай радай. Чаму гэта адбылося? Чаму? Я не ведаю чаму. Але былі прапановы ад выбарцаў. Ёсць спісы, ёсць людзі, якія ваяры палка Каліноўскага, у якіх няма тых дакументаў, якія прымаюцца гэта лічбавыя сістэмы, гэта пашпарты ці пашпарты Новай Беларусі. Ёсць палітычныя зняволеныя, якія таксама недавно выпусцілі, у іх няма гэтых дакументаў. Нібыта абяцалі выдаць усім, АПК абяцаў нібыта выдаць усім гэтым зняволеным пашпарты Новай Беларусі, але вось да мяне даходзіць інфармацыя, што ад спісаў, што не атрымалася атрымаць усім зняволеным гэтыя пашпарты. То бок, ну, атрымоўваецца, што людзі, якія ў Беларусі не галасуюць, а людзі, якія па-за межамі Беларусі і з'яўляюцца, ну, можна сказаць, мэтавай аўдыторыяй гэтых выбараў таксама. Гэта тыя былыя палітвязні. Яны не маюць ніякай рэальнай магчымасці прагаласаваць, так? І была прапанова увесці магчымасць хаця б ручной верыфікацыі, так? Каб людзі, якіх няма гэтых дакументаў, пашпартоў ці пашпарт Новай Беларусі, прайсці ручную верыфікацыю загадзя, а пасля ўжо праз лічбавы інструмент прагаласаваць. То бок, ну, бо галасаванне даволі складаны працэс. Спачатку трэба чалавека верыфікаваць, пацвердзіць, што ён ужо не галасцена, яшчэ не галасавалі, потым ўжо выдаць яму электронны бюлетэнь, так? Вот і якраз была прапанова гэта зрабіць, дазволіць такую верыфікацыю ручную, але, ну, камісія нават звярталася да каардынацыйнай рады з просьбай патлумачыць гэтыя правілы палажэння пра выбарах КР, і каардынацыйная рада прямо адказала, што, ну, не, все павінна адбывацца выключна праз лічбавую сістэму. Ну, і калі гэта адзіны сродак, спосаб для людзей прагаласаваць, гэта лічбавая сістэма, я лічу, што гэта лічбавая сістэма павінна быць бездакорнай, так? З чаго, на жаль, на гэтых выбарах не адбылося. І, ну, я прапановваю таксама перанесці дату выбараў на тыдзень наперад, каб выправіць гэтыя недахопы. Ну, але, на жаль, камісія не пагадзілася. І вось маем, што маем зараз. Адначасова з тым Павел Лібер сцвердзіў сёння на прэсавай канферэнцыі пра тое, што цэлая каманда, нанятая рэжымам, працуе на зрыў гэтых выбараў. Як вы ацэньваеце ввогуле гэтую колькасць, мільярды DDoS-атакаў на сайт каардынацыйнай рады, на вось гэтыя платформы, на якіх галасуюць людзі?
Так, навряд ці это прям нанялі каманду, але то, што заплацілі пэўную суму грошай за гэтыя DDoS-атакі, так гэта дакладна, бо гэта вельмі вялікая, даволі вялікая колькасць запытаў з сістэмы, якая, в прынцыпе, часткова абыходзіць тыя шчыты, лічбавыя шчыты, якія выкарыстоўваюцца для абароны сістэмы. То бок яна патрабуе таксама аператыўнай працы каманды тэхнічнага правайдера, каб у працэсе падстройваць наладкі, каб рэальныя карыстальнікі маглі карыстацца сістэмай, а боты не маглі атрымаць да яе доступ. Тут я не гатовы зараз, трэба рабіць аналіз, каб ацаніць кошты, але так, адбываюцца гэтыя атакі, і яны мелі нейкі эфект. Яшчэ вось адное, можа быць, да вас кароткае пытанне. Вы пішаце акурат у сваім пасце, што грантасмокі, што кіруюць каардынацыйнай радай, пацвердзілі, што займаюцца імітацыяй. Мікола Бугай, дарэчы, з нашай нівы таксама назваў гэта мышынай валтузнёй. Але што вы, напрыклад, прапануеце? Калі коротка. Я прапанаваў бы правесці выбары без спешкі, так, потому что, часто падчас таксама камунікацыі з спікерам каардынацыйнай рады мы чулі, я чуў, што вось палітычнае рашэнне правесці ўсё ў тэрміны, нібыта, так. Нібыта, што калі мы перанясем выбары, гэта будзе выглядаць як слабасць каардынацыйнай рады і кіраўніцтва каардынацыйнай рады. За апошні тэрмін мы ведаем, што цікаўнасць да каардынацыйнай рады толькі зніжаецца. І каб яе адваяваць назад, трэба, наадварот, выходзіць на вышэйшы ўзровень па арганізацыі выбараў, па гарантаванню бяспекі на гэтых выбарах. Як мінімум, так? Бо людзі пытаюцца, у мяне реально пытаў журналіст недавно наконт гэтых выбараў. І я так пытаў, а ты ўпэўнены, што гэта бяспечна? Я такой, калі хочаш, можна стаць назіральнікам. І вось я такой, стану-ка я назіральнікам, сапраўды праверу, каб ужо пераканацца, што ўсё добра, і пацвердзіць, што варта далей працаваць над развіццём гэтай ідэі каардынацыйнай рады. Вось, стаў назіральнікам, а дальше адзіным назіральнікам, бо ніхто нікому гэта, так разумею, не цікава. І вось я фактычна проста раблю сваю працу, так? Бо, чаму б не хаваць гэту інфармацыю, калі, Так, Пятро, дзякуй вялікі за ваше меркаванне, за гэтую размову. Пятро Маркелаў, былы дэлегат каардынацыйнай рады і сябра выбарчай камісіі, быў з намі на відэасувязі. Цяпер да нашай рэгіянальнай рубрыкі ў супрацы з БГ-медыя. Пачынаем з падазронай актыўнасці, якую проста цяпер заўважаюць у сябе на вуліцах градзенцы. У гістарычным цэнтры фарбуюць дамы, лаўкі і малыя архітэктурныя формы. І вядома ж, не проста так. Камунальнікі рыхтуюцца да 15-га фестывалю нацыянальных культураў, які адбудзецца з 5 да 7 чэрвеня. Асаблівая ўвага вуліцам Карла Маркса, Савецкай, Баторыя, Траецкай і Тэлеграфнай. Усяго плануюць адрамантаваць 121 фасад жылых дамоў і пакасіць усё пустазелле, якое толькі знойдуць у межах фестывальных вуліцаў. Што да самога фэсту нацыянальных культураў, то ў ім паўдзельнічаюць каля 800 чалавек 42 нацыянальнасцяў. Яны пройдуць парадам па цэнтры гораду і зладзяць канцэрт. Купляйце беларускае, кажуць чыноўнікі. Нават існуе льготны крэдыт ад Беларусбанку на родныя тавары пад 4%. Але скарыстацца ім не могуць нават тыя беларусы, што пачуваюцца дастаткова платаздольнымі. Днямі акурат такая гісторыя завірусілася ў сацыяльнай сетцы Threads. Гарадзенка расказала, што хацела купіць новую беларускую канапу на арандаваную кватэру і падала заяўку на той самы льготны крэдыт. Паводле разлікаў, цягам 3 гадоў ёй трэба было б плаціць штомесяц каля 75 рублёў. Сума невялікая, але Беларусбанк адмовіў. У каментарах людзі дзяліліся падобнымі гісторыямі і крытыкавалі Беларусьбанк за нягнуткасць. Хтось тлумачыў, што гэта аўтаматычная адмова ад заробку, адымаюць бюджэт пражытковага мінімуму і абавязковыя плацяжы, а зрэшты на крэдыты можна траціць не больш за 40%. У аўтаркі допісу заробак каля 1700 рублёў і выйшла, што фармальна даходу не стае.
І пад канец рубрыкі новая зорка ў айчынных соцсетках. Гэта гадаванец, які любіць доўгія прагулкі з гаспадаром па лесе, вялікія лужыны і арахісавыя батончыкі. І гэта не сабака, а дзік. Клічуць яго Фіма, кабанчыку ўсяго 1 год, але выглядае гадаванец вельмі салідна і трошкі небяспечна. Але Фіма не кусаецца, сцвярджае гаспадар, асабліва калі пачаставаць салодкім. Вот как знакомство происходит с незнакомыми, да? Пока конфету не дадут, будет обижать. Он не укусит, можешь аккуратно ему давать, то есть он очень аккуратно берет эту конфету. На. Пойдет? Пойдет. Все, тебе дали конфету, Фима. Идем. Сникерса приемник, шоколад получишь. Фим, пошли. Уже за сникерс как пить дать пойду. Пойдем, маленький, ну чуть-чуть осталось. Ты мой ихтиандр хрюкающий. Купайся, купайся, процек. Гаспадарства, на гэтым завяршаем студыю Белсат. Для вас працавалі Анастасія Русецкая, Віталь Бабін. Зычым гаспадарству добрага вечара і да сустрэчы. Пакуль.